Некалькі гадоў таму на гэтым месцы ў вёсцы Новая Антонаўка знаходзіўся закінуты будынак лазні. Сёння ж, дзякуючы мясцовым прадпрымальнікам сям'і Весялоўскіх, тут можна прыемна адпачыць. Пасля капітальнага рамонту спачатку адкрылі лазню, пасля пабудавалі кафе, банкетную і більярдную залы, зрабілі зоны для адпачынку ў двары. У выніку за кароткі час месца стала даволі папулярным і не толькі сярод жыхароў Калінкавіцкага района. Приезжают к нам из других городов, приезжают ближайших, и даже из таких городов, как Минск, и из Могилева приезжают. На будущее, конечно, хотелось бы это все превратить в агроэкотуризм, потому что хотим сделать спальные места, потому что гости приезжают из других городов и хотят где-то отдохнуть и переночевать. Трое сяброў і кампаньёнаў Геннадзі, Александр і Ягор прадпрымальніцтвам заняліся яшчэ ў сярэдзіне 90-х. Гандаль, рамонт тэхнікі, чыстка дываноў – вось асноўныя накірункі іх бізнесу. Аднак недавно узяліся за рэалізацыю грандыёзнага па мясцовых мерках бізнес-праекта. У далёкія савецкія часы тут, у жывапісным кутку на ўскраіне Калінкавічаў, размяшчаўся бальнічны комплекс. Гэтую тэрыторыю, якая не адзін год пуставала, і набылі прадпрымальнікі. Изначально пошли в райисполком. Поинтересовались, что могут нам предложить в плане развития. Ну, приехали, показали нам вот эту территорию, как бы нам понравилось. Хотим здесь сферу услуг развивать дальше, как бы гостиницу, баню, кафе, развлекательный комплекс, как бы пинбольную вот площадку будем делать. На дадзены момант тут ужо абсталяваны магазін спецтэхнікі, пачалося будаўніцтва яшчэ адной гандлёвай кропкі і кафе. Увогуле работа па продажы маёмасці, якая не выкарыстоўваецца ў Калінкавіцкім раёне, сёння ідзе даволі актыўна. За апошнія годы праведзено очень много аукцыёнаў, конкурсаў па продажы аб'ектаў, которые нашлі новых хазяев. Особенно плодотворна эта работа велась у нас в текущем году. За истекший период 2015 года нами продано 12 объектов районной коммунальной собственности на общую сумму 1 380 000 000 рублей. На сегодняшний день у Калинковицком районе своих уладальников чекают еще два объекта коммунальной маемости, якая не выкарыстовывается. Алена Василюк, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гумель», Калинковицкий район.